Да мяне звярнуліся бацькі дзяўчынкі, якая вучылася ў Польшчы у прыватнай школе па брытанскай праграме. Яна разумела англійскую, але не гаварыла. Праз 4 месяцы настаўнікі напісалі, што англійская з'яўляецца аднім з паспяховых прадметаў у гэтай чвэрці. У гэтым відэо я пакажу, які шлях мы прайшлі і што на самой справе дапамагае дзецям загаварыць на англійскай без стрэсу. Кантэкст запыт бацькоў. Дзяўчынцы было 5,5 гадоў, і яна жыла адначасова ў 3 моўных асяроддзях – польскім, англійскім і рускім. Частка выхавацелей у садку былі носьбітамі англійскай, і таму англійскую яна разумела вельмі добра. Але ў школе ўзнікла праблема. Яна маўчала. Калі быў выбар, яна пераходзіла на польскую мову, але школа ўсё часцей засяроджвала ўвагу на тым, што паспяховасць ацэньваецца па англійскай мове. Выклік. Галоўны страх бацькоў быў вельмі просты. Калі нічога не зрабіць, то дзіця назаўсёды застанецца ў слабай групе і будзе заўсёды дацягвацца да праграмы, замест таго, каб развівацца і быць упэўненай у сабе. Дыягностыка. Перад пачаткам заняткаў я правяла дыягностыку. Дзяўчынка ведала англійскую мову, нягледзячы на тое, што яшчэ не магла чытаць і пісаць, прыкладна на ўзровень A2 Flyers. Гэта ўзровень 3 класа. Лексіка была моцная, разуменне выдатнае. Але быў моўны бар'ер і адсутнасць сістэмы ў чытанні і пісьме. Што мы рабілі? Асноўная частка. Першае, на чым мы сфокусаваліся, была бяспека і цікаўнасць. Дзіцяці было важна адчуць, што урок гэта не выпрабаванне, што гэта месца, дзе можна памыляцца, можна смяяцца, задаваць пытанні і адчуваць сябе сабою. Мы працавалі з матэрыяламі брытанскай праграмы, але падавалі іх праз рух, колер, эмоцыі, гульню. Асобны акцэнт – гэта адкрытыя пытанні. Мы заўсёды звязвалі тэмы ў школе з тым, што яна любіць, што яна адчувае, што адбывалася ў яе жыцці. Для навучання чытанню мы выкарыстоўвалі сістэму Jolly Phonics. Гэта мультысэнсорная методыка, якая дазваляе вывучыць кожны гук праз песеньку, рух і гісторыю. Гэта дазваляе дзіцяці не вучыць, а пражываць мову праз цела і эмоцыі. Мы таксама выкарыстоўвалі тэхналогіі, інтэрактыўную платформу і навучальнае відэа. Гэта дапамагала утрымліваць увагу і не перагружаць дзіцяці. Важны момант – атмасфера. Нашы заняткі – гэта бяспечная атмасфера. Гэта месца, дзе можна паказаць падаркі, падзяліцца навінамі са школы, нават немнога падурэць, але галоўнае правіла – усё на англійскай мове. Для бацькоў усё было празрыста. Кожны урок, кожны крок, кожны поспех – усё фіксавалася ў онлайн-карце прагрэсу. Вынік. Ужо праз месяц дзяўчынка пачала свабодна размаўляць дома з бацькамі і ў школе на англійскай. Праз 4 месяцы ў школьнай справаздачы настаўнікі вызначылі, што дзяўчынка ўсё больш і больш размаўляе на англійскай, а сама англійская мова вызначана як яе моцны прадмет. Але самы важны вынік – дзіця перастала баяцца мовы. Яна стала ўпэўненай, ініцыятыўнай і пачала з гонарам чытаць гісторыі на англійскай мове. Фінал. Зварот да бацькоў. Калі вы ў падобнай сітуацыі і ваша дзіця разумее англійскую, але не размаўляе, я скажу важную рэч. Шукайце не курсы, а свайго выкладчыка. Чулага, цярплівага, які паможа вашаму дзіцяці паверыць у сябе і палюбіць мову. Калі вам адгукнулася гэта гісторыя, вы можете напісаць мне. Усе кантакты я пакіну пад відэа. І дзякуй, што паглядзелі.